Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. U той час шмат людей йшло за Єзусом. Звярнуўшыся, Єзус сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць вучнем маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не паклапаціцца, не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову. Калі закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000. Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцаў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем». Гэта слова Пана. Покажи слузе твоему святло своего обличия и научи меня твоим постановам. Милование в Христе, братья и сестры, пошук Божьей воли, исполнение Божьей воли. Это та тема, якая сегодня гучить у литургии слова, и которую хочем почуть у сердце нашем, у нашем житті. Добре разумеем, что наше релігійне життя – это виконання Божої волі, того, що хоче Пан Бог. І справді, тоді наша віра буде правильною, тоді наші відносини з Богом будуть справді щирими, і тоді мета нашої земної вандровки, неба, буде справді повною надією. Хто з людей може спознати Божий намір? Або хто може зрозуміти, чого жадає Пан? Як розпознати волю Божу? Як зрозуміти, чого Бог хоче від нас, від мене особисто? Про це сьогодні нам розказує Єсус, звертаючися до того натовпу людей, які йде за ним. Треба нам звернути увагу, що цю волю Божу кожен з нас розпознає сам, вельми індивідуально. Есть, конечно, Божьи загады, костельные наказы, правила, которые дотычат кожного з нас. Кожного з нас. Усе є супольності костела. Але сьогодні контекст Євангелія показує, що Єсус звертається не до натовпу, але до кожного з нас особисто. Шмат людей йшло за Єсусом. Єсус не хоче натовпу, який попросту йде, бо інші йдуть. Вірить, бо інші так роблять. І він хоче людей, які вельми особисто вибирають дорогу християнського життя. І тому, звертаючися до натовпу, Єсус скаже: коли хто приходить до мене, коли хто хоче прийти до мене, на початку звертає увагу на свободу. Нікого не можна заставити вірити, быть христианином, ходить в костел, молиться, принимать святую коммунию, иметь надею на споткание с Богом в небе. Это завсёды повинен быть наш особистый выбор. И он здійсняється на протягу дорастання. Відомо на початку, як діти, як молодь, ми з'являємося тими, хто нас веде,
хто нас вядуць. Бацькі, выхавацелі, трэба паказаць гэтую дарогу, але потым прыходзіць момант, калі чалавек сам выбірае. Я хачу так верыць, я хачу так маліцца, я хачу так удзельнічаць у жыцці касцёла. І гэта, перш за ўсё, маё жаданне. Яно выбівае мяне з натоўпу. Чаму ты прыходзіш сюды сёння? Іншыя ідуць, так трэба, не, таму што хачу. Гэтае маё шчырае жаданне, яно выбівае мяне з гэтага натоўпу і кажа, што я асабіста, сама умею распазнаць Божы голас і гэтую Божую волю для мяне. Езус канкрэтна паказвае, чаго ён хоча. Перш за ўсё звяртае нашу увагу, што у нашым жыцці такім асабістым гэтыя адносіны з Богам вучымся ставіць на першае месца. Бог нам не забярэ бацьку, маці, жонкі, дзяцей, братоў, сясцёр, а нават нашага жыцця. Але мы гэта можам зрабіць такім ідалам для сябе. Калі адносіны з бацькам, маці, жонкай, дзецьмі, братамі, сёстрамі да свайго жыцця настолькі нас занімаюць, што не знойдзецца там часу і месца для Пана Бога. Гэтае слова «зненавідзець» яно не абазначае ў даслоўным сэнсе гэтага эмацыянальнай нянавісці. Але Езус звяртае ўвагу, што калі ты выбіраеш мяне, дарогу быцця вучнем Хрыста, то памятай, што адносіны са мной трэба ставіць на першым месцы. Іншыя адносіны яны не будуць перашкаджаць, калі я, твой Пан Бог, буду на першым месцы. Далей Езус звяртае ўвагу, што трэба ўзяць свой крыж. Гэта абавязкі мае, гэта мае заданні. Гэта тая штодзённасць, которая абцяжарвае. А гэты крыж я бяру з любоўю. Чаму? Таму што мой Пан, мой настаўнік, ён узяў свой крыж. Я яго наследую. Крыж заўсёды цяжкі. Езус не кажа, што знікнуць вашыя крыжы. Будзе вам лёгка, прыемна, не. Кожны з нас мае свой крыж. Але таксама Езус вучыць нас, што калі возьмеш крыж з любоўю, Бог табе дасць сілы, каб несці і пранесці яго да канца. Прыпавесці пра будаванне вежу і пра караля, который ідзе на вайну, яны канкрэтна паказваюць нам Божую волю. Быць вучнем Хрыста – гэта, перш за ўсё, будаваць. Айцы касцёла паказваюць, што гэтыя цаглінкі, кірпічыкі – гэта тыя добрыя ўчынкі. Усё сваё жыццё мы будуем гэтую вежу. Кожны дзень мы дакладаем у гэтай будове, как яна станавілася ўсё больше. Перш за ўсё, гэта абавязак чыніць дабро і любоў. Кожны, хто хоча ісці за мною, павінен будаваць вежу. Вежу дабрыні, любові у сваім жыцці, у сваім асяроддзі. Калі не хапае табе сіл, але ты сказаць жадання, калі хтосьці скажа «не хачу», тады пачнуць смяяцца з такого чалавека. І звярніце увагу, часамі так ёсць, мы гэта бачым у сабе. Смешныя мы перад Богам хрысціяне. Маем хрост, верым, прыходзім, але калі прыйдзе нагода чыніць дабро, уцякаем, адступаем, баімся, не хочам, хаваемся. Гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Сёння гэтыя словы хочам паспрабаваць аднесці да сябе. Можа, у маім жыцці так ёсць. Можа, ёсць гэты фундамент, якое-то імкненне, але калі прыходзіцца канкрэтна ў жыцці, паддаюся, уцякаю, знемагаюся. Другі момант – гэта ваяваць. Кароль, который воюе з другім каралём. Усё жыццё хрысціяніна – гэта барацьба са злом. Калі хочаш быць вучнем Хрыста, не можаш зрабіць месца на зло, на грэх у сваім жыцці. І таму ўсё наше жыццё будзем ваяваць. Ваяваць з тым, хто мацнейшы за нас. У прыповесці адназначна гэта паказана. А будзем ваяваць толькі Божай моцай і Божай сілай. Бог нам дасць сілы. Але калі мы перастанем ваяваць, паддадзімся, скажам, што я слабы, гэта значыць зняверымся ў Божую міласэрнасць. Моц Божая дасканаліцца ў слабасці. Кожны з нас, хто выбірае дарогу хрысціянскага жыцця, заўсёды павінен адчуць у сабе перш за ўсё такое імкненне. Я хачу.
выйсці з натоўпу і знайсці сваю асабістую дарогу. Гэта значыць свае асабістыя адносіны да Хрыста. Можа, сёння трэба падумаць, хто альбо што мне перашкаджае, якія іншыя адносіны я ставлю на першае месца. Таксама ўзяць крыж свой. Можа, яшчэ не бяру гэтага крыжа. Жыву так, каб уцячы ад яго, схавацца. Гэта не па-хрысціянску. І таксама, каб мы падумалі, як мы будуем нашае хрысціянскае жыццё. Гэта значыць, колькі мы робім добра, любові і міласэрнасці. А можа, даўно ўжо не дакладалі гэтую цаглінку, не выкарысталі нагоды, каб дапамагчы словам, прыкладам, канкрэтным учынкам. І апошняе пытанне, як я ваюю? Калі апошні раз Бог ува мне перамагаў? Калі быў у споведзі, калі дазволіў, каб мой валадар, мой пан перамог ува мне? А можа, паддаўся? Можа, згадзіўся на тое, што ўжо слабы, грэшны, ніколі не перамагу злога духа, і таму хаджу смутна. Пан Бог заўсёды з намі, Ён з'яўляецца нашай моцай і сілай, калі мы запросім Яго ў сваё жыццё. Просім Цябе, Пане Езу, напоўні нас сваёй міласэрнасцю. Тады мы будзем цешыцца і весяліцца ўсе дні нашыя. Няхай прыхільнасць Твая, Пане Божа, заўсёды будзе з намі. Амен.